Гіганtsкі ружовы васьміног у атачэнні разнакаляровых водарасцяў паўстаў на сцяне шматпавярховіку ў бразільскім горадзе Сан-Паулу. Ён толькі невялікая частка праекту «Гарадскі акварыум». O aquário urbano ele Мы маем намер зрабіць гарадскі акварыум самым вялікім узорам арт-стрыту ў свеце. Мы маем комплекс з 15 будынкаў. Так што гэта будзе агульны твор плошчаю больш за 10 тысячаў квадратных метраў. Ён размесціцца ў цудоўным месцы ў цэнтры Сан-Паулу. Аўтар праекту «Гарадскі акварыум» плануе не толькі пабіць рэкорд Гіннеса ў стварэнні найбуйнейшага муралу ў свеце, але спрабуе нагадаць гараджанам пра экалагічныя праблемы зямлі, ролю вады для жывых істотаў і неабходнасць захавання біяразнастайнасці відаў, глобальнае пацяпленне і празмернае спажыванне. Праект «Гарадскі акварыум» мае быць завершаны да карнавалу ў лютым наступнага года, але ўжо цяпер вынік можна пабачыць у адмысловай аплікацыі, якая з дапамогай акуляраў віртуальнай рэальнасці перамяшчае гледача ў цэнтр падводнага свету. У горадзе Сан-Паулу жыхароў больш, як у ва ўсёй Беларусі, але колеры Бразіліі можна знайсці і ў Менску. Ужо 5 разоў у беларускай сталіцы праходзіў фестываль урбан-арту «Вуліца Бразіл», шторазу ператвараючы горад у велізарную арт-пляцоўку і надоўга пакідаючы сляды на менскіх сценах. Просто это яркость, потому что у нас все серое, блеклое, совдеповское. Мне кажется, это очень здорово. Привносит краски в нашу жизнь. Это же своеобразная атмосфера. Лично для меня это каждое утро дорога на работу, и это какой-то, наверное, правильный тон всего дня, который задают они и, наверное, вдохновляют на работу, на творческую работу. За час існавання фестывалю мастакі ды архітэктары стварылі ў Менску больш за 70 твораў стрит-арту, адзначае арганізатарка вуліцы Бразіл Міла Котка. У планах арганізатараў не толькі далейшае развіццё кастрычніцкай, але і стварэнне мастацкага парку пад адкрытым небам з галерэямі ды арт-рэзідэнцыямі і супольны праект з індзейцамі Амазонкі. Спачатку гэта будзе даследаванне, пасля такі праект, дзе б мы маглі паўзаемадзейнічаць з мясцовымі індзейцамі, з індзейцамі менавіта мастакі урбаністычныя з індзейцамі, і пасля магчыма запрасіць кагосьці з іх там у Сан-Паулу, які горад, каб зрабілі сваё мастацтва, але з дапамогай прафесіяналаў у стрит-арце там у горадзе. Ну а ў Менск вуліца Бразіл вернецца праз 2 гады, абяцае арганізатарка. Ужо не беларуска-бразільскім, а міжнародным фестывалем. Ірына Дарафейчук, Белсат.